Прывітанне, з вами Михаил Волчак і гэта серыя лекцый «Практычная сацыятэхніка». Працягваю сваю гісторыю, апісваць розныя з'явы ў жыцці супольнасцяў, штосьці вы будзеце чуць упершыню, а штосьці вы будзеце даведвацца паглыблена, бо я ўжо запісваў 3 часткі, гэта больш за 30 лекцый. Вось глядзіце спасылкі ў апісанні. Ну і вядома, я буду старацца вас неяк арыентаваць, калі матэрыял будзе зусім новы. Дык вось, зараз мы пагутарым пра класіфікацыю супольнасцяў. Я ўжо даваў базавую класіфікацыю супольнасцяў, каротка нагадаю, гэта супольнасці агульнага лёсу і агульнага побыту. Агульнага лёсу мы ведаем, гэта супольнасць агульнай сітуацыі, практыкі, дзеяння і інтарэса. І супольнасць агульнага побыту гэта па сутнасці мясцовая супольнасць, супольнасць, якая мае нейкую лакацыю і практыкуе нейкую культуру. Зноў жа такі культуру я маю на ўвазе, гэта нейкія паводзіны, якія звычныя, якія зручныя, якія рэплікуюцца амаль падсвядома. Умоўна кажучы, гэта не высокая культура, гэта культура паўсядзённая. І сёння ў нас будзе іншая класіфікацыя. Гэта класіфікацыя, якая называецца па накіраванасці. Насамрэч у гэтай класіфікацыі няма нічога складанага, але перад тым, як яе зрабіць, я распавяду, навошта яна, навошта мы сустракаемся са шматлікімі супольнасцямі і нам трэба часам зрабіць выснову. А што гэта за супольнасць? У нас няма часу зрабіць такое вялікае даследаванне, пра якое вы пачуеце яшчэ лекцыю, можаце паглядзець у гэтай лекцыі. Але можна зрабіць гэта вельмі хутка. Вельмі хутка з дапамогай класіфікацыі па накіраванасці. Гэта дапаможа знайсці, напрыклад, партнёраў. Вы хочаце шукаць, напрыклад, партнёраў пэўнай якасці. Ці вы, напрыклад, хочаце зразумець, дзе сэканоміць нейкія сілы. Эканомія сілаў, таму што камунікацыя паміж супольнасцямі, паміж ядрамі рознымі патрабуе вельмі шмат энергетычных высілкаў. Таму гэта таксама можа быць хорошым падмогай. І таксама ў даследаваннях, таму што даследаваць гэта цікава і гэта вельмі дапамагае пашырыць свой далягляд. Паехалі. У нас ёсць 3 віды супольнасцяў. Гэта першая, гэта супольнасць, якая накіраваная на задавальненне ўласных патрэбаў. Першая, другое, супольнасць, якая накіравана на змену саміх сябе, саміх удзельнікаў сябе, і супольнасць, якая накіравана на змену света. Насамрэч, прыклады ўсіх супольнасцяў вельмі шмат іх. Напрыклад, супольнасць накіраваная на задавальненне сваіх патрэбаў. Вы ходзіце, напрыклад, у нейкі клуб і іграеце ў боулінг. Згадалася боулінг да Колумбіны. Боулінг. Ці, напрыклад, вы наведваеце штопятніцу нейкі паб, дзе збіраюцца фанаты вашай любімай каманды па баскетболу, і глядзіце гэтыя баскетбольныя матчы. Ці вы кааператыў будаўнікоў, якія ўклалі грошы, каб, пабудаваць сабе дом і яго абслугоўваць. Такім чынам, гэта супольнасць, супольнасці, якія накіраваны на задавальненне сваіх патрэбаў. Другая група – гэта супольнасці, якія накіраваны на змену сябе. Тут ужо цікавей становіцца. Значыць, у нас ёсць стан А і стан Б, і мы хочам штосьці ўнутры сябе змяніць. Умоўна кажучы, у першым выпадку нічога не мянялі, проста задавальнялі свае нейкія патрэбы у жыцці, у даху над галавой, а тут мы хочам развівацца. І гэта вельмі такіх шмат суполак, якія займаюцца асветай саміх сябе. Напрыклад, нейкі клуб вывучэння, англійскай мовы ці гісторыі. Самі удзельнікі пастаянна штосьці вучаць і яны развіваюцца. Ці гурток асабістага роста, ці, напрыклад, спартовая секцыя нейкая, там, дзе цагліцы падцягваюць і гэтак далей. Гэтыя суполкі патрабуюць нейкага такога укладання энергіі, каб сябе мяняць. Умоўна кажучы, я быў А і стаў А'.
ці А1 і А2 стаў, да, такім ці А1 і А2, тому што вы будзеце глядзець адсюль. Такім чынам у нас адбываецца развіццё саміх сябе і змена саміх сябе. І нарэшце трэцяя група гэта супольнасці, якія накіраваны на змену света. Тут уже зусім атрымліваецца вельмі шырока, такія супольнасці шмат, яны асветніцкія супольнасці, да, асвета. Вось, напрыклад, як Францыск Скарына, он магчыма, быў таксама супольнасцю. Францыск Скарына — гэта супольнасць, запомніце, да? Ён працаваў у камандзе, да, і хутчэй за ўсё не адзін правозіў кантрабандай, да, шрыфты, не ведаю, з Гданьска там ці яшчэ адкуль-небудзь. Вось, атрымліваецца, што змена свету, гэта значыць, я, напрыклад, раблю кніжкі, якія зменяць ваша мысленне, да? Ці я хачу, напрыклад, вось, дарэчы, як рэлігіі паўставалі. Я хачу, да, ось, ці там Бог хоча, да, каб вы вот змяніліся, да? Ось, і вы будзеце вот, как бы нейкім чынам мяняцца. Ось, гэта ці, напрыклад, супольнасць, якая хоча, каб у горадзе змянілі інфраструктуру для людзей з абмежаванымі магчымасцямі, да? І яна бегае ўсюды, як бы лабіруе нейкія змены ў рэгуляцыі, у заканадаўстве і гэтак далей, ці там шукае нейкія там, робіць пілоты, каб паказаць, вось як гэта можна ўсё зрабіць, да? Вось гэты безбар'ерны асяродак, да? Вось гэта тое, што ўплывае на тое, што ў нас у галаве, ці на тое ж на нейкія фізічныя аб'екты, да, той фізічны мір, у якім мы існуем. Вось гэтыя тры групы, да, ось, і ў чым цікавасць, да, у тым, што пачынаючы ад першай групы і заканчваючы трэцяй, энергія, якой валодаюць удзельнікі, сумарная энергія, якой валодаюць удзельнікі, яна пастаянна павышаецца, да. Гэта ж значыць што? Гэта значыць, што удзельнікі з першай групы, яны маюць мінімальную энергію. Вось, удзельнікі з другой групы маюць больш энергіі, і удзельнікі з трэцяй маюць вельмі шмат энергіі, таму што ім хапае не толькі як бы быць групай, але яшчэ і мяняць усё, што навокал. І гэта вельмі энергазатратна. Гэта, як кажуць большасць, як я ўжо казаў, што большасць мэтаў, якія ставяць маленькая суполка, нефармальны калектыў, яна не дажывае да рэалізацыі гэтай мэты на 100%. Бывае, што рэалізуецца там на нейкі працэнт, і, магчыма, ён задаволіць суполку, але не, да? І вось гэта энергія траціцца, яна рассеиваецца, да, на тое, каб змяніць гэты знешні асяродак. І таму вы, калі вы бачыце суполку з рознымі накіраванасцямі, вы можаце зразумець, што гэта суполка хоча ад света, што яна можа зрабіць, што яна не можа зрабіць, і што з ёй вы можаце разам зрабіць. Вось гэта для чаго класіфікацыя па накіраванасці. Карыстайцеся гэтай класіфікацыяй, яна вам сэканоміць вельмі шмат часу і дапаможа будаваць прадуктыўныя стасункі з іншымі суполкамі. На гэтым усё, працягнем у наступнай лекцыі.